Уплыў ордэна ў Еўропе расце, аднак у гэты час на ўсходзе у яго з'яўляецца магутны праціўнік. Вялікае княства Літоўскае, якое ў пачатку сваёй гісторыі займала невялічкую плошчу, паступова становіцца буйнейшай дзяржавай Еўропы. Князі Альгерт і Гедэмін далучаюць да Літвы ўсё новыя і новыя землі. У выніку ўжо пры Вітаўце Вялікае княства Літоўскае займае гіганцкую тэрыторыю ад Балтыкі да Чорнага мора. Аднак і гэта дзяржава церпіць ад тэўтонскіх набегаў. Даведнікі даюць лічбу. Больш за 100 паходаў ордэн зрабіў толькі на Літву у адным толькі 14 стагоддзі. Гэта значыць мінімум адна вайна на год, а ў некаторыя гады і больш. Тут узнікае яшчэ адно пытанне. Што лічыць пад тапонімам Літва? Новагрудак. Вось тое, што захавалася ад рэзідэнцыі вялікіх князёў літоўскіх. Дарэчы, вучоныя лічаць, што частку вежы і фундаменты іншых пабудоў можна знайсці вось тут, у грунце, літаральна пад маімі нагамі. Але сёння мяне цікавіць іншае пытанне. Чаму сваёй рэзідэнцыяй князь літоўскі аб'явіў менавіта гэтае месца? Справа ў тым, што Літва, якую мы ведаем, адсюль знаходзіцца ў добрай сотні кіламетраў для 12-13 стагоддзяў. Гэта вялікая адлегласць. Некаторыя беларускія гісторыкі гэты парадокс схільныя тлумачыць наступным чынам. Вось на гэтых землях магла існаваць спрадвечная Літва, летапісная. Адзін з аргументаў на карысць гэтай версіі наступны. Калі ў пэўнай мясцовасці жыве пэўны народ, ён альбо яго суседзі часта называюць паселішчы яго саманазвай. І сапраўды, на захадзе Беларусі дзесяткі тапонімаў, аднакарэнных са словам Літва. У той час, як на тэрыторыях сучаснай Літвы, такіх значна менш, альбо зусім няма. І яшчэ адзін ускосны факт. Беларускі захад здаўна называюць краінай замкаў. Здаецца, што нават самае маленькае паселішча мае альбо мела некалі мураванае ўмацаванне. І ў асноўнай масе гэтыя замкі пачалі будавацца на беларускіх землях менавіта пасля з'яўлення на Балтыцы тэўтонскага і лівонскага ордэнаў і пачатку іх агрэсіі супраць Літвы.